Анатоль Вярцінскі «Реквієм по кожным четвертым». Вы бачили лес, где прогал скразны? Скажите, вы бачили бор той, где кожный другой няма сосны, ті сама меней четвертый? Тое ж было з народом моим. Сякера военной навалы прайшлася бязлітасна па ім. І прагалы, прагалы, яны і сёння не зараслі. Свецяцца прасторай мёртвай. Вы бачили лес, где прогал скразны? Скажите, вы бачили бор той? Земля моя бой прымала ад стара і да мала, ад стагадовага талаша да казея малыша, і падаў распасцёрты кожны четвёрты. Часто згаралі звічкі тады. Быў небасхіл чорны, а на зямлі стылі сляды кожны четвёрты. Мір асвятліў нас сваім святлом, грымілі ўрачыста акорды, толькі не быў за святочным столом кожны четвёрты. Доўга не трацілі ўдовы надзей, доўга чакалі маці дзяцей, не верылі ўсё, што мёртвы кожны четвёрты. Помнім болі і страты свае, памяць шуміць, як чароты. О, як нам вас не стае кожны четвёрты. А кожны четвёрты быў мёртвы, мір і спакоем вечным. Кожны трэці быў змораны, скалечаны і знявечаны. Кожны другі на целе меў раны, апёкі ці шрамы, і усе мы мелі на душы сваёй раны. Зеўралі ямы, траншеі, зеўралі печы ў друзе, ранай адной страшэннай на целе маёй Беларусі. Лічым четвёрты кожны, а можа кожны трэці. Голадам падкошаныя паміралі дзеці. Яшчэ мы не ўлічылі тых, што лячылі раны, раны не залячылі, рана паміралі. А колькі прапала без вестак, без пахаванняў, памінак, а колькі потым дзетак узарвалася на мінах. Лічым кожны четвёрты, а той рахунак прыблізны, а той рахунак не цвёрды, а ўрон яшчэ больш вялізны. Не забываецца той урон, не зарастаюць прагалы. Дзеці, вы вывучылі урок? Дзеці, вы праспрагалі? Я іду, ты ідзеш, а ён не ідзе. Ён мёртвы. Я пяю, ты пяеш, маўчыць кожны четвёрты. Мы идем, и дети вы грустные.
нагамі цвёрды. Яны не ходзяць, не жывы кожны чацвёрты. Любім мы, любіце вы, колькі травы, ліствы сінявы, хоць сэрца насцеж разгортвай. А каб яшчэ ды быў жывы кожны чацвёрты.